Альгерд Бахарэвіч. Плошча перамогі. Добрыя навіны для добрых людзей. Раман. Папяровае выданне. Выдавецтва «Вясна», Прага, 2023 год. Чытае Сергей Шупа. Раздзел 1. Уяві сабе лясную дарогу. Старую дарогу, пракладзеную сотні гадоў таму людзьмі, пра якіх ужо ніхто і не памятае. Яна то звужаецца так, што на ёй дваімі размінуцца цяжка, то зусім губляецца ў зарасніках. Часам гэтая дарога і не дарога нават, а проста запрашэнне ісці наперад. А часам яна такая шырокая, што на ёй і два вазы спакойна праедуць, кожны ў свой бок, да яшчэ і фурманы прыўзнімуць капелюшы і перакінуцца лянівым словам. Уяві сабе гэтую дарогу і не пытайся, дзе яна была і калі. Зрэшты, вазы па ёй цяпер не ездзяць, ды і людзей на ёй рэдка можна пабачыць. Край, які перасякае гэтая дарога зморшчына, адна з сотняў на мапе, замёр у чаканні. Зверху дарога падаецца зусім пустой, але птушкі ведаюць, што гэта не так. У шатах дрэваў ідзе няспынны абмен паведамленнямі, бо цяпер па дарозе ідзе самотны чалавек. «Ідзе, ідзе!» – крычаць адны. «Жалеза!» – дапаўняюць іншыя. «Стома, стома, 100 – супакойваюць трэція. 100? Не. Ён адзін, ён не будзе страляць, ён пройдзе міма. Міма, выводзіць птушка і адразу забывае, як толькі чалавек знікае за паваротам. Шчаслівая птушка. Цяпер ты бачыш, па старой лясной дарозе і праўда ідзе малады мужчына ў парваным чорным мундзіры. Толькі вялікія гузікі блішчаць на сонцы. На кожным гузіку Адамава галава. Мужчына ідзе па дарозе басанож, цяжка ступаючы, але мерным злосным крокам. Боты ён прадаў, калі учора перапраўляўся праз раку. На плячы ў мужчыны болтаецца стрэльба, а на галаве горда тырчыць запыленая, пакамечаная, прыплюснутая зверху шапка-трывуголка. На баку ў мужчыны вісіць біклашка, на дне якой булькае цеплаватая вада. Біклашка, якая яшчэ пахне віном. Яна ўжо заўсёды будзе пахнуць кіслым салдацкім віном. І калі прымружыцца перад тым, як глынуць вады, можна ўявіць сабе, што ты п'еш за перамогу. За тое, што зноў застаўся жывы. Калі мы апынаемся адны на лясной дарозе, мы пачынаем спяваць. І нават калі ў нас няма ні слыху, ні голасу, нам падаецца, што выходзіць зусім няблага. Калі ты сам і слухач, і выканаўца, то вы абодва маеце абсалютны слых. Мужчына ў мундзіры са стрэльбай набірае ў грудзі паветра і заводзіць песню пра караля. Кароль сабраўся на вайну, а абразы не сцярпеў. Давай, цясля, рыхтуй труну, каб да вясны паспеў. Бо прывязуць мяне вясной без ног з прагнілай галавой, і 100 таварышаў са мной, і 100 таварышаў са мной. Што там у песні далей, падарожны ўспомніць чамусьці не можа. Таму ён зноў і зноў хрыпатым голасам паўтарае той самы куплет. Асабліва яму падабаецца апошні радок, і 100 таварышаў са мной. Ён пяе гэтыя словы так, нібы рагоча. Іх і праўда хутка прывязуць дамоў, абкладзеных ільдом мерцвякоў на вазах. Там, куды яны выправіліся, было шмат лёду. Іх прывязуць нібы здабычу, замест багатых трафеяў, якія абяцалі яго вялікасць. Прывязуць і кінуць у кучу на галоўнай плошчы. Можа, праз тыдзень, а мо праз 2. Стань у пекара, і жардзіну Людвіга, і Ганса Драчылу.
і сотні тых, каго ён па імёнах і не ведае, толькі мянушкі: жаба, руды, віскарык. А яго не прывязуць. Ён сам прыйшоў, ён жывы. І ногі цэлыя, хоць і адвальваюцца ад доўгай дарогі, і ў галаве ніякіх лішніх дзірак. Толькі вочы, нос, вушы і рот. Часам для шчасця цалкам хапае, каб у цябе былі дзве рукі, дзве нагі, вочы, вушы, рот і нос, і больш нічога не трэба. Ужо ж ён ведае. Ён вястун пры штабе яго каралеўскай вялікасці Лёкса Шпуль. Вось кім яго прызначылі, калі ўсё скончылася. Сам кароль і прызначыў. Зірнуў вочы, выбраў каня і загадаў Лёксу гнаць на ўсю моц дамоў, каб прынесці вестку пра тое, што іх вялікае войска разбітае. «І 100 таварышаў са мной», – прамовіў Лёкса Шпуль ужо без усмешкі і паправіў стрэльбу. Тут жа з прыдарожных кустоў адгукнуўся расчараваны голас жалейкі. Жалейка праспявала дакладна той самы матыў і замоўкла. Нібы нехта, хто хаваўся там, шкадаваў, што песня скончылася, і прасіў яшчэ. Лёкса Шпуль спыніўся, павярнуўся да кустоў і нахмурыўся. «Вылазь, музыканцік!» – сказаў ён зычна і зняў з пляча стрэльбу. «Вылазь, а то як шмальну зараз!» Птушкі замоўклі. У кустах нехта спалохана засоп. Загайдалася галінка і шмыгнула, засапла па-дзіцячаму, задыхала. «Я цябе бачу!» – сказаў Лёкса Шпуль. «Давай, малы, хадзі сюды! Каму кажу?» На дарогу і праўда выйшаў хлопчык, хаваючы штосьці за спінай. Галава ў хлопчыка была паголеная налыса, а пярэднія зубы ў яго былі такія вялікія, што ён нагадваў грызуна. «Ты хто?» – спытаў Лёкса Шпуль, вешаючы на плячо стрэльбу. «А ну, паказвай, што ў руках!» «Я палясоўшчыка», – сказаў хлопчык і нясмела працягнуў Лёксу жалейку. «Што?» «Сын», – крыва пасміхнуўся хлопчык. «Сам бачу, што ты яму не цешча». Лёкса Шпуль пакруціў жалейку ў руках. Падзьмуў. Выдзьмуў толькі нейкае сухотнае керханне. Хацеў выбіць аб боты быццам люльку, але ўспомніў, што босы, такі самы босы, як і гэты хлапец, і з прыкрасцю зламаў жалейку, выкінуў у прыдарожныя дзьмухаўцы. «Этую песню ніхто не мае права граць», – змрочна сказаў Лёкса Шпуль. «І спяваць таксама. Ніхто, акрамя тых, хто там быў. Там, дзе нас усіх і паклалі, каля чорнай скалы. Ясна? Вось жа дурное малое, румзае ён тут. Новую цацку зробіш. Я ж бачу табе такую дудку зладзіць, што мне пад кустом пасцаць. Да гораду блізка? Па гэтай дарозе дайду?» Але хлопчык нічога не адказваў. Ён кінуўся шукаць у траве зламаную жалейку. Лёкса Шпуль хацеў даць яму выспятка, але перадумаў. Пазіраючы на патыліцу малога і слухаючы, як той нешта мармыча, Лёкса падумаў, што малы, відаць, трохі таго. Некалі ў мінулым жыцці там, у горадзе, у іхных суседзяў таксама быў сын-прыдурак. З такімі не пагаворыш. Добра яшчэ, што баіцца. Калі баіцца, значыць, нешта разумее. «Вядзі мяне да бацькі», – строга сказаў Шпуль. «Я табе тут не проста так. Я каралеўскі вястун. Хто мне садзейнічаць не будзе, маю права проста на месцы разабрацца. Такія ў мяне паўнамоцтвы. Давай, канчай ныць, а то бацька толькі зубы пад кустом і знойдзе. Зарад у маёй дудкі такі, што мазгавешку на кавалкі разрывае. Ну?» Хлопчык ускочыў і паваліўся на калені, закрыў твар рукамі. «Дурачыла! Проста адвядзі мяне да бацькі», – сказаў Шпуль, – «і я цябе не крану. Разумееш?» Малы заматляў галавой і паказаў пальцам у гушчар. «Вось так ужо лепей», – сказаў Шпуль. «Давай, вядзі». Згорбіўшыся так, нібы ён збіраўся стаць на 4 лапы, хлопчык павёў галавой у бок лесу і за некалькі скачкоў апынуўся за кустамі. Вызірнуў, правяраючы, ці ідзе за ім гэты страшны салдат. Счакаў крыху, і вось ужо яго спіна замільгала між дрэваў. «І чаго я на малога накінуўся?» – думаў Лёкса Шпуль, ідучы следам за малым па лясной сцежцы. «Спужаў хлопца. Ён жа свой, наш. Нейкі я зусім азвярэлы стаў. А ў мяне ж у самога ў горадзе брат і сястра. Праўду казаў Станя пекар там, каля чорнай скалы. Калі ты, Лёкса, пасля гэтага жывы застанешся, адразу не радуйся, рана, ты яшчэ сам сябе не пазнаеш, ніколі больш не пазнаеш». Так ён казаў Лёксаў колішні баявы пабрацім Станя пекар.
І адкуль ведаў? І чаму Стане застаўся там, а ён тут? Амаль што дома. Прыгадаўшы пекара, Лёкса Шпуль заскрыгатаў зубамі ад горычы і бяссілля. Такі вясёлы быў Таня, такі разумны. Басурманы яму кішкі выпусцілі. Накінуліся ўтрох на аднаго, той у высокай шапцы махнуў шабляй і... Калі бой скончыўся, Лёкса пакляўся, што больш ніколі не будзе есці пальцам пханую каўбасу. Хата палясоўшчыка стаяла на ўзгорку. Недалёка ад яе пасвілася на выгане між трох бярозаў карова, пазіраючы на свет вялікім заплаканым вокам. Проста за хатай пачыналася лагчына, зарослая высокай травой. Палясоўшчык з жонкай закідвалі на гарышча сена. Забрахаў сабака. Палясоўшчык павярнуўся і прыставіў да сцяны вілы. Недаверліва ўперыўся вачыма ў Лёксу, які запаволіў крок. Малы падбег да бацькі і схаваўся яго за спінай. «Добры дзень у хату!» – сказаў Лёкса строга. «Памагай Бог!» «Дзякуем!» – непрыязна адгукнуўся палясоўшчык, на ўсялякі выпадак падхапіўшы з пня сякеру. «Калі не жартуеш, вядома!» «Не бойся, дзядзька!» – Лёкса падышоў бліжэй і зняў з пояса біклашку. «Пакладзі сваю штуку, не спатрэбіцца. Я каралеўскі вястун Лёкса Шпуль, пасланы самымі яго вялікасцю ў сталіцу з важным данясеннем. Іду ад самай чорнай скалы. Як бітва скончылася, так і выправіўся ў дарогу. Так што, сам разумееш, дзядзька, мушу быць у каралеўскім палацы як мага хутчэй. Таму дай мне якога харчу і вады, але найперш вады, ды пакажы кароткую дарогу». «Што ж гэта ў яго вялікасці для вестуна каня не знайшлося?» – запытаўся палясоўшчык, не выпускаючы з рук сякеры, і паглядзеў здзекліва на босыя ногі нечаканага госця. «Быў конь», – сказаў Лёкса Шпуль, – «здох. А боты я на пераправе аддаў. За бохан хлеба, ваду і сала. Мне харчоў на дарогу не выдавалі. Кароль загадаў адразу ж на каня і дамоў, расказаць у палацы, што здарылася. Слухай, дзядзька, няма часу. Калі што, у мяне паўнамоцтвы кароткія. Хто вестуну не садзейнічае, маю права браць усё гвалтам. Ужо ж ты мусіш ведаць, дзядзька. Так што раю мне паверыць і забяспечыць усім патрэбным». Палясоўшчык і ягоная жонка змрочна глядзелі, як Лёкса спрабуе ўсміхнуцца. Вусны не слухаліся, але ён усё ж расцягнуў іх, і яны забалелі. Ніхто не адказаў яму усмешкай. Было такое адчуванне, што яны лічаць гузікі на ягоным мундзіры, лічаць на ім адамавы галовы. «Забяспечыць, кажаш?» Так і не зірнуўшы Лёксу ў твар, палясоўшчык падышоў да бочкі і паліў сабе на рукі са збана. «Што ж, забяспечым. А ці не ведаеш ты, вестун, такога міху лася? Можа, сустракаў калі?» – з надзеяй спытала жонка палясоўшчыка і падышла бліжэй. «Ты праходзь у хату, праходзь!» Лёкса дачакаўся, пакуль палясоўшчык памые рукі і схапіў збан. Выліў у сябе адзін, другі, не здымаючы стрэльбы з пляча. Вада была халодная, чыстая, такая смачная, што Лёкса ажно прыцмокнуў. Ён выліў яшчэ адзін збан на галаву і зафыркаў, як конь. Напоўніў да краю біклашку і закруціў. «Не даводзілася», – сказаў ён, ікнуўшы, і паставіў стрэльбу да сцяны. «Хоць, можа, і сустракаў. Это такі малы, галава як гарбуз і бяльмо на воку, якога ўсе цыцыкам клікалі». «Не», – заматляла галавой жонка палясоўшчыка, – «міха высокі, ладны, і вочы ў яго прыгожыя, як горныя каменьчыкі». «Высокіх і ладных у нас многа было. А наконт вачэй, цётачка, нічога не скажу, не ўглядаўся». «Не даводзілася і добра», – смурна сказаў палясоўшчык. «Ідзі ў хату, вястун, я зараз». Лёкса прамінуў сенцы, прыгнуўся, зайшоў, ногі з прыемнасцю адчулі прахалоду драўлянай падлогі. Сеў за стол, паглядзеў на святых, адвярнуўся. Успомніў, што шапка трывуголка ўсё яшчэ на галаве, зняў, паклаў побач. Яму раптам зрабілася няёмка за свой выгляд, бо каля печкі, нягегла выставіўшы вострыя локці, стаяла дзяўчына ў сіняй сукенцы і замешвала рошчыну. Пабачыўшы Лёксу Шпуля, яна адразу апусціла вочы, але ён бачыў, што яна назірае за ім употай, назірае з такой прагай, нібы нечага ад яго чакае, нібы просіць, каб ён загаварыў. «Дзень добры», – прамовіў Лёкса нейкім не сваім здушаным голасам. «Дзень добры», – адгукнулася дзяўчына.
Я Лёкса Шпуль, сказаў Лёкса. А вас? Вас як завуць? Вераніка. Прыемна з вамі пазнаёміцца, сказаў Лёкса і паклаў рукі на стол. Вялікія рукі, як не свае, нібы адшпіленыя. Дзіўна было яму бачыць дзяўчыну. Забыўся ён, што гэта такое. Нібы яна ў сне да яго прыйшла. Здаецца, чалавек, а здаецца і не. Вось жа стварыў Бог жанчын. Усім да людзей падобныя, а не ўсім, і рухаюцца іначай, і пахнуць, і гавораць. Ён іх заўсёды крыху баяўся, так як баяцца халодных, імклівых горных рэчак, і хочацца, і колецца. Набрыдзеш на такую ў спякотны дзень, хочацца раздзецца і скокнуць, а скокнеш, з ног саб'е і пацягне па слізкіх камянях, і няма за што ўхапіцца. — А вы праўда вястун? — спытала Вераніка аднымі вуснамі. — Вы адтуль? — Праўда, — сказаў Лёкса Шпуль. — Я першы, хто ўсё раскажа ў палацы. І ён адчуў, як яго раптам напоўніла гордасць. Гэтая дачка палясоўшчыка і ў горадзе, мабыць, толькі ў рыначныя дні бывае. А палац хіба што здалёк бачыла. А ён зусім хутка будзе нароўні гаварыць з міністрамі, а можа і з самім рэгентам. Нават хутчэй за ўсё з рэгентам. Навіна ж важная, хоць і жудасная. — Я чула, як вы з маці размаўлялі, — сказала Вераніка. — Міха гэта мой брат. А што з тым цыцыкам, у якога галава, як гарбуз? — Дык раскалолі той гарбуз на дзве часткі, — ажывіўся Лёкса. Шабляй заехалі зверху, да мазгоў ажно дастала. Палова галавы налева, палова направа. Сам бачыў. Ён прыкусіў язык. Не трэба паненкам такія падрабязнасці расказваць. Вераніка ажно збялела. А можа, і не збялела, яна ў цёмным куце стаяла. Можа, гэта ён сам сабе прыдумаў. Паненкі мусяць бялець ад такіх аповедаў. Ён зірнуў на Вераніку і пабачыў, што і праўда, твар у яе быў чырвоны, нібы ў хаце зрабілася горача, і вочы заблішчалі, яна высунула язык і аблізала сухія вусны. — Ну вы не праймайцеся так, — пачаў ён апраўдвацца. Таму ворагу, які гэта зрабіў, таксама ўжо з паненкамі не гуляць. Яму нашанская куля проста ў вока ўвайшла. Заляцела як муха, знаеце, і з таго боку выйшла. Бачылі такое? — Не, — ціха сказала яна. Увайшла жонка палясоўшчыка, маці Веранікі. Накінулася, зашипела, што яна на стол не ставіць. На стале з'явіліся халодныя бульба і шынка, і смажаныя грыбы са смятанай, і гуркі, і пузатая бутэлька слівовіцы. Лёксэн накінуўся на харч, а яны сядзелі і глядзелі на яго панурымі аднолькавага колеру вачыма. За акном зноў зайграла жалейка. Кароль сабраўся на вайну, а абразы не сцярпеў. Лёкса таропка запіхваў сябе бульбу, радуючыся, што ёсць яшчэ і грыбочкі. Палясоўшчык чамусьці не наліваў, і Лёкса наліў сабе сам, выпіў і усміхнуўся. Чого вы смурныя такія? Не радыя каралёўскага вестуна вітаць? Што вы як мёртвыя? Раскажыце, як тут у вас справы, што ў сталіцы чуваць? Бываюць жа ў вас госці. Нам расказваць няма чаго, сказала жонка палясоўшчыка. Жывем, як жывецца, сына чакаем, Міху. Як пайшоў ён у паход, дык і не было ад яго вестак. Пра Міху нічога не ведаю, а пра цыцыка я вам расказаў. Ты нам лепш пра іншае раскажы, вястун, паволі прамовіў палясоўшчык. Пра самае важнае, якую вестку нясеш. Я думаў, і так усё ясна, сказаў Лёкса Шпуль і наліў сабе яшчэ. Смачная у вас слівовічка, дзядзька, але больш не буду, інакш ногі заплятуцца. Прасралі мы вайну. Разбілі нас ушчэнт каля чорнай скалы. Палясоўшчык пераглянуўся з жонкай. Што, не такой весткі чакалі? Лёксу раптам раззлавалі іхныя простыя мірныя твары. Верылі ў перамогу? Думалі, ўсё будзе як у песні? Кароль сабраўся на вайну, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. А яно вось як выйшла. Добра песенька пачалася, ды блага скончылася. Без ног з прагнілай галавой. Палясоўшчык паглядзеў на яго з пагардай. Але Лёксу было ўжо ўсё роўна. Так, дзядзька, грымнуў ён па стале кулаком, але атрымалася неяк ціха, толькі відэлец у талерцы дзвякнуў. Усіх паклалі, і Станю пекара, і Жардзіну Людвіга, і Ганса Драчылу, і Жабу, і Рудога, і Віскарыка. Это толькі з тых, з кім я затаварышаваўся. А я жывы, і ні ў чым не вінаваты. У чым мая віна? Што мяне кароль паслаў вестуном? Дык гэта не я прасіўся, гэта яго вялікасць у мяне пальцам тыцнулі.
Давай на коня, Лёкса, ты цяпер вястун, гані дамоў і раскажы, як я вялікасць па-вялікаму абасраўся. Жалейка за акном сціхла. Лёкса рукамі выграб грыбочкі, набіў імі рот, выцер аб мундзір пальцы, наваліўся на стол грудзьмі. Сям'я палясоўшчыка глядзела на яго не міргаючы. Хутка, хутка, з-пад лба паглядзеў на іх Лёкса, хутка пацягнуцца па дарогах вазы з мерцвякамі, марудныя, рыпучыя, жалобныя вазы. Каралю трэба тыдзень, каб дабрацца дамоў, а за вазамі след у пыле, бо з вазоў вада капае, капае і не сохне. Добра прыдумана, а? Мерцвякоў лёдам абкласці, як рыбу. Чакаюць ужо маткі сыноў ды мужоў. Зваляць іх на плошчы ў кучу, 3 дні будзе енкі плач стаяць на ўвесь горад. А хто не з гораду, дык на такіх і лёду шкада. Дазволілі басурманы палову нашых забраць, а палова там засталася. Будзем цяпер плаціць даніну, не будзе на сталах ні мяса, ні хлеба, ні піва. Так што ешце, пакуль кароль не вярнуўся. І прыпасы рабіць не забывайцеся. Лёкса зарагатаў. Вось я жару, і мне не сорамна, бо я жывы, і не трэба на мяне так глядзець. Радавацца трэба. Чаго не радуецеся? Што, думаеце, міху свайго дачакацца? Дачакаецеся, вось толькі ці пазнаеце, як бы з цыцыкам не пераблытаць. Лёкса наткнуўся позіркам на Вераніку і ў момант працверазеў. Добра, дзядзька, сказаў ён. Добра, цётка, дзякую вам за абед. І вам, паненка. Нешта стукнула ў галаву. Пайду я. Мяне ў палацы чакаюць. Ён падняўся і толькі тады зразумеў, што забыўся стрэльбу ў двары. Кінуўся туды, але было ўжо позна. Грымнуў стрэл. Ён выскачыў у двор, усё сямейства за ім. Малы стаяў пасярод двара і рагатаў, паказваючы пальцам на бочку. З адтуліны ў яе круглым дубовым боку цурчэла вада. У паветры пахла порахам. «Ах ты, паскуда малая!» – зароў Лёкса і вырваў стрэльбу з рук малога. «Каб твае мазгі так выцеклі! Знайшоў цацку!» Малы адпусціў прыклад і, скарыстаўшыся тым, што рукі ў Лёксы былі занятыя, прыпусціў у поле. Сеў там, дастаў жалейку і зноў завёў. «Кароль сабраўся на вайну, а абразы не сцярпеў». Даганяць яго было бессэнсоўна. Лёкса закінуў стрэльбу на плячо, сунуў у кішэнь кавалак шынкі, прычапіў біклашку. «Ладно», – махнуў ён рукой, – «я і сам вінаваты, кінуў зброю, дзе папала. Усё, дзядзька, пайду я. Бывайце здаровы, мо пабачымся калі. Але чакайце, ці не ведаеце, дзядзька, як там у песні далей? Бо прывязуць мяне вясной без ног з прагнілай галавой, і 100 таварышаў са мной, і 100 таварышаў са мной. А вось далей як? Не магу ўспомніць. Это ж старая салдацкая песня, дык мо чулі? Не чуў, хутка прамовіў палясоўшчык. Ты ідзі ўжо, вястун, ідзі. Ясна, дзе тут самая блізкая дарога? Палясоўшчык паказаў яму на шырокі луг, які сцяліўся проста за хатай і спускаўся да лесу. А там праз лес як не пойдзеш, на дарогу выйдзеш, направа не збочваючы, і ўвечары пабачыш прадмесце. Ідзі, вястун. Лёкса моўчкі кіўнуў, насунуў на галаву пакамечаную трывуголку, і тут жа паненка Вераніка падбегла да яго і сунула яму ў нагрудную кішэнь 2 жоўтыя краскі. Ён адчуў, як чырванее, што робіцца зусім як яна. Зірнуў на яе грудзі пад сукенкай, нахабна, пажадна, каб схаваць няёмкасць. І рушыў да лугу. Ступіў на сатканы з былінак і красак дыван, пайшоў, колючы ногі, грудзьмі рассоўваючы траву, што рабілася ўсё вышэйшай. Азірнуўся. Уся сям'я стаяла на ўзгорку ля хаты і глядзела на яго. Ніхто не махаў рукой. І ён вырашыў, што абышоўся з імі занадта жорстка. «Злы ты стаў, Лёкса», – падумаў вястун. «Не, праўду казаў стань апекар, ты яшчэ сам сябе не пазнаеш». Ён развярнуўся і ў нейкім дзіўным парыванні памахаў ім сам. «Мой верніца ваш Міха! Хай верніца!» Яны не сталі махаць яму ў адказ. Пэўне, не пачулі, што ён крыкнуў. Над лугам гуляў моцны вецер, прычэсваў лагчыну, далятаў да лесу і адразу вяртаўся, нібы трапіў у клетку. Лёкса павярнуўся і пайшоў праз высокую траву,
прытрымліваючы стрэльбу і паглядваючы на краскі ў нагруднай кішэні. 2 жоўтыя краскі. Яму ўсё падавалася, што нехта ідзе за ім следам. Але ён не абарочваўся, выклікаў перад сабой твар Веранікі і гнаў ад сябе, гнаў і зноў клікаў. Уяўляў сабе яе вострыя локці, голую спіну, выраз сіняй сукенкі і як яна вусны аблізвала. Нібы рыхтавалася да чагосьці, чагосьці важнага, чагосьці, пра што ведалі толькі яны двое. Чамусьці ў яго з'явілася адчуванне, што ён яшчэ вернецца сюды, у гэтую хату. «Пане Вястун!» – пачуў ён раптам яе голас, прынесены ветрам. «Лёкса!» Ён не абярнуўся, ведаў, што гэта насланнё, а яшчэ змора і слівовічка. «Лёкса Шпуль!» Тады ён абярнуўся. Яна ішла проста на яго праз траву, нібы па вадзе. «Вы што гэта?» – сказаў ён з радасцю. «Вы дамоў ідзіце! Вам гэта... Вы...» Луг, падавалася, падымаўся ўсё вышэй, засланяў іх ад свету. Наўмысна цягнуўся да паўдзённага сонца, каб напоўніцца іхным шэптам. Ён быў гатовы. Ён, Лёкса Шпуль, каралеўскі Вястун. Паваліць яе ў траву, аблізаць яе сухія вусны сваімі, гэткімі ж сухімі. Ды хто б яна ні была, назваць каралевай. Захапіць, скрасці, прывесці з сабой у горад як здабычу, мець хоць нешта, што будзе не страшна, не жудасна, што асветліць змрок. Ён пайшоў на яе і спыніўся. У яе вачах не было таго, што ён чакаў. Яна доўга бегла за ім, і ў яе па шчацэ каціліся кроплі поту, такія самыя, як у яго, і ўсё ж не такія. «Вам ніхто не сказаў», – прамовіла яна, стоячы між травы, нібы дрэўца. «Вам нельга ісці ў горад». «Як гэта?» – усміхнуўся ён і умольна паглядзеў ёй у вочы. «Сюды, сюды, ідзі ж да мяне, дай мне знак». Але знаку не было. «Нельга, паверце мне». «Як гэта?» – паўтарыў ён. «Вераніка, вы забыліся, я каралеўскі Вястун. А яшчэ ў мяне ў горадзе хворая маці. Я пакінуў хворую маці і брата з сястрой, бо кожны, хто мае годнасць і веру, мусіў адгукнуцца на загад караля. І я вельмі хачу спадзявацца, што маці яшчэ жывая, і пабачыць жывога сына. Я мушу быць у горадзе як мага хутчэй, такі загад, і такі мой доўг салдата і вернага слугі яго вялікасці». «Пакуль кароль з войскам быў у паходзе, – загаварыла яна таропка, – у сталіцы быў абвешчаны новы закон». «Кім?» – спытаў ён. «Хто можа абвяшчаць законы апрача караля?» «Тымі, хто застаўся ў палацы», – сказала яна, амаль задыхаючыся. «Пакуль караля не было, усё перамянілася. У сталіцы вырашылі, што кароль забыўся пра старыя традыцыі, што яго занадта доўга няма, што ён даўно памёр, і што самы час адрадзіць стары закон». «Што за лухта?» – сказаў Лёкса Шпуль. «Адкуль вам гэта ведаць?» «Тут, у лесе». «Закон быў абвешчаны герольдамі». Яна паглядзела яму проста ў вочы, не міргаючы. «Яны пабывалі паўсюль, на кожнай дарозе. А закон такі. Калі Вястун прынесе добрую вестку, вестку аб перамозе, яго раскошна ўзнагародзяць. А калі вестка будзе благая, калі гэта будзе вестка пра разгром каралеўскага войска, Вестуна загадана...» Яна працягнула руку і сціснула Лёксава запясце. «Што загадана? Што?» Ён вырваўся і адышоў на крок, узіраючыся ў яе вочы. Ці не хлусіць яна? Дзяўчына, дачка палясоўшчыка. Адкуль ёй ведаць? Што яна разумее? Ды ці не жартуе яна? Дзеўкі ў такім узросце? «Павесіць», – сказала яна і зноў аблізнула вусны. Тое, як яна рабіла гэта, прымушала яго скаланацца. «Як гэта павесіць? За што?» «За дрэнныя навіны», – прашаптала яна з шырока расплюшчанымі вачыма. «За дрэнныя весткі». «Гэта я чуў», – сказаў ён. «Чуў? Але пры чым тут Вястун?» «А пры чым тут мы?» – сказала яна з крыўдай, бо ён больш не глядзеў на яе. «Тым, хто папярэдзіць Вестуна, таксама прапісаная кара. Тым, хто папярэдзіць Вестуна, загадана павесіць разам з ім. Разумееш, Лёкса?» «А ты не хлусіш, а?» – затанцаваў ён раптам вакол яе, нібы звар'яцеўшы, бо нейкі бог лугу прымушаў яго рабіць гэта, падскокваць, махаць рукамі, скінуць з пляча стрэльбу, шчэрыць зубы і круціць вачыма, як бажаволак. «Не хлусіш? Не манеш? Не жартуеш са мной, а? Ты, дзеўка, дачка палясоўшчыка. Можа, табе гэта прыснілася? Можа, ты дурыш мне галаву? Можа, ты проста хочаш, каб я укусіў цябе, каб аблізаў табе вусны? Вераніка, хто даў табе імя? Д'ябал? Ну не бацька ж табе яго даў». «Бацька!» – закрычала яна, таксама пачаўшы свой танец. Танец вакол яго,
каралеўскага вестуна. Бацька мне даў яго. А хто мой бацька? Мой сапраўдны бацька, я і сама не ведаю. Мой д'ябал, мой д'ябал! А тых, хто раскажа вестуну, што яго чакае, павесіць разам з ім. Такі закон. Такі закон! Закрычаў ён, набліжаючыся, адчуваючы, як яна пахне. Такі закон! Значыць, ты шыбенічка! Значыць, хочаш са мной на эшафот! Ах, якая дзеўка! Ты самагубца! Ты дурнічка! Дурнічка лясная! Ты маніш, маніш! Не! Крыкнула яна, і трава была ўжо вышэйшая за яе. Гэта праўда! Цябе павесяць! Заўтра ж на галоўнай плошчы! Это цябе павесяць! Крыкнуў ён у адказ і паваліў яе ў траву. Праз некалькі хвілін яны сядзелі, глядзелі адно на аднаго і не пазнавалі. А можа, і дзень прайшоў, а можа, і ноч. «Што ж мне рабіць?» – адкрыў рот Лёкса. Крывы, пакусаны рот, які так соладка балеў, нібы яго пасыпалі соллю. Яна маўчала, гледзячы на яго ва ўсе вочы. Трава расступалася, апускалася, краскі хілілі галоўкі, сонца зайшло за лес, а можа, уставала панад лесам. «Я не хачу паміраць», – сказаў Лёкса Шпуль. Яна ўсміхнулася і пагладзіла яго па грудзях. Абвяла пальцам смочку, вырвала волас. «Што ты робіш?» – ён падскочыў. «Я яшчэ жывы!» «Такі мужны вястун, а баіцца пазбавіцца воласа», – сказала яна задуменна. «Ведаеш, усё проста». «Што проста? Што мяне павесяць?» «Так, это проста. Самая простая навука ў свеце». Ён паваліўся ў траву і заплюшчыў вочы. «Можна пайсці ў лес», – сказаў ён глуха, – «пайсці і схавацца. Але жыць ваўком, забыць пра маці, апынуцца па-за законам я не хачу, я не заслужыў, я проста быў вестуном, я ваяваў за майго караля, і я застаўся жывы». «Гэта і праўда проста», – сказала яна, – «паслухай і зрабі, як я скажу». «Як? Што ты можаш сказаць? Што ты можаш ведаць? Ты проста вельмі прыгожая ведзьма. Але хто ў здаровым розуме будзе слухаць ведзьму?» «Слухай», – сказала яна і легла да яго, паклала галаву яму на грудзі. «Ты можаш памерці, ні за што, проста паводле дурнога закону, бо прынясеш ім благую вестку. Яны павесяць цябе, так?» «Ну», – сказаў ён, – «гэта я і сам ведаю». «І ты лічыш гэта не надта справядлівым». «А ты?» «Ясная рэч, я лічу гэта проста жудасна несправядлівым. Свінствам я лічу гэта. Ясна, я ордэн заслужыў, а яны мне шыбеніцу». «Тады што табе замінае?» Яна прыўзнялася на локці і паглядзела яму ў вочы. «Што табе замінае прынесці ім добрую вестку? Проста прыйдзі да іх і скажы, што кароль перамог». «Як гэта?» «Проста скажы ім, што кароль разграміў ворагаў і вяртаецца з багатай здабычай. Ты казаў, што яго вялікасць вернуцца толькі праз тыдзень? Ну, за тыдзень ты прыдумаеш, што рабіць. Як уратавацца. Ты зможаш, вястун Лёкса Шпуль. Ведаеш, я думаю, ты вельмі разумны. І, можа быць, я мяркую, што гэта ты мусіў бы жыць у палацы». «Я?» «Так, ты. Чалавек, які прайшоў праз агонь і ваду, які адцалеў і вярнуўся на радзіму, які пазбегнуў шыбеніцы дзякуючы свайму розуму. Такі чалавек мае права на павагу і на месцы каля стырна. Праўда, Лёкса?» «Лухта», – сказаў ён, – «лухта. А калі? А як? Не, я не магу». «Цэлы тыдзень, Лёкса», – сказала яна, – «цэлы тыдзень жыцця. Хіба ён бывае лішні? Але я маўчу. Рабі, як хочаш». «Але яны пачнуць распытваць?» «Мы прыдумаем, што ім расказаць», – сказала яна. «Мы? А ты думаеш, што кінеш мяне тут? Не, Лёкса, я хачу стаяць на шыбеніцы побач з табой. Або цэлы тыдзень глядзець на галоўную плошчу з акна цудоўнага дома і назіраць, як вешаюць тых сапраўдных злачынцаў. Але з табой, Лёкса, каралеўскі вястун, які нясе ў сталіцу такія прыўкрасныя, такія радасныя, такія доўгачаканыя навіны». «Што за трызненне?» – ён ускочыў. «Я не змагу!» «Я хачу ўратаваць цябе», – сказала яна і легла ў траву. «Проста раскажы мне, што гэта такое бітва. Раскажы, і пабачыш сам, як лёгка параза робіцца перамогай, калі ты ведаеш таямніцу словаў».